Телеканал «Белсат» пропонує вашей увазе огляд новинок середы 6 кастрычніка. Меня зовут Александр Путила. Добрый день. Святлана Тихановская працягвае свой визит у Польшу. Сёння у межах другого дня Варшаўскага форуму бяспекі адбылася прэсавая канферэнцыя. На месцы працуе наш калега Алесь Баразенко. Святлана Тихановская завершила свой удзел у Варшаўскім форуме бяспекі выніковай прэсавай канферэнцыяй. Аднак праграма ейнага візіту ў Варшаву не абмяжоўваецца толькі ўдзелам у гэтай прадстаўнічай імпрэзе. Раніцаю Святлана Тихановская сустрэлася з кіраўніком народнага антыкрызіснага ўпраўлення Паўлам Латушкам ды амбасадарамі краінаў Еўразвязу. Днём запланаваны шэраг сустрэчаў з прадстаўнікамі міжнародных арганізацыяў ды беларускага дэмакратычнага руху. А вечарам Святлану Тихановскую чакае вялікая сустрэча з беларусамі Варшавы. Больш падрабязнасцяў у вечаровых выданнях навінаў. Намёты, ложкі, коўдры, бялізна і сродкі гігіены. Польшча ізноў скіравала гуманітарны канвой для дапамогі мігрантам, што захраслі на мяжы. Беларускі бок заявіў, што гэткай дапамогі ніхто не прасіў, а таму у ёй няма аніякай патрэбы. Намеснік міністра МЗС Польшчы Марцін Пшыдач паведаміў, што ў Беларусі цяпер прысутнічаюць некалькі тысячаў патэнцыйных нелегальных мігрантаў, якія могуць застацца без задавальнення сваіх базавых патрэбаў. Падобныя заявы – гэта не болей, чым палітыканства і папулісцкая рыторыка, якая не мае нічога агульнага з аб'ектыўнай рэальнасцю і сапраўдным станам рэчаў. Больш за тое, у чарговых паспешлівых аднабаковых пастановах Польшчы відаць пэўная пагарда да беларускай дзяржаўнасці і суверэнітэту. Анатоль Глас заявіў, што Польшча можа аддаць гуманітарную дапамогу Літве, дзе, цытата, у нечалавечых умовах утрымліваюцца мігранты або вядомым беларускім экстрэмістам, якіх укрывае польскі бок. Канец цытаты. За апошнія сотні польскія памежнікі спынілі амаль 500 спробаў нелегальнага мінання мяжы з беларускага боку. За дапамогу ў арганізацыі нелегальнай міграцыі польскія памежнікі затрымалі 13 чалавек. Камсамольская правда закрывае сваё прадстаўніцтва ў Беларусі працаўнікам беларускага офісу. Рэдакцыя абяцае або сплаціць грашовыя кампенсацыі, або прапанаваць месцы на іншых прадпрыемствах камсамольскай правды. Ситуация с «Комсомольской правдой» в Беларуси обострилась после публикации артикулу со станоўчай характарыстыкай забитого айтишника Андрея Зельцера. После этой публикации Министерство информации заблоковало сайт газеты. Автора артикулу, журналиста Геннадия Мажейку, затрымали. Пресс-секретарь Путина Дмитрий Пясков заявил, что Кремль чакае разблокавання сайту, а Союз журналистов России выступил у падтрымку зняволенага журналиста. Геннадия Мажейку теперь трымаюць у СІЗА Жодзіна, яго падазраюць у распальванні варожасці і абразе прадстаўніка ўлады. Абаронцы Мажейкі падалі скаргу на ягоны арышт. У дзяржаўных установах і на прадпрыемствах працаўнікоў прымушаюць рабіць прышчэпкі ад коронавірусу. Пра гэта нам паведамляюць гледачы. Раней Александр Лукашенко заяўляў, што прымусовай вакцынацыі ад COVID-19 у Беларусі быць не павінна. На сходзе БДУ патрабавалі, каб да канца тыдня 70% працаўнікоў вакцынаваліся, інакш змена кіраўніцтва. У чэрвеньскім інтэрнаце для дзяцей-інвалідаў прымушаюць рабіць прышчэпкі ад ковід. Не хочаш – не рабі, але тады заяву на стол. Маю знаёмых, адзін вайсковец з Менску, другі ратавальнік з Наваградку. Яны павінныя былі прышчапіцца, без выбару. Дачка працуе ў Менскгазе. Там таксама прымушаюць прышчапіцца, інакш не дадуць матэрыяльнай дапамогі да адпачынку і пагражаюць непрацягненнем кантракту. На Менскім вагонарамонтным заводзе не даюць ужо другую прэмію людзям, якія не прышчапіліся. Спачатку амаль ніхто не хацеў, але пагражалі прэміі. І цяпер палова дакладна зрабіла. Сёння падчас працоўнага візіту ў Магілёў Дмітрий Піневіч нагадаў, што вакцынацыя абараняе ад цяжкай формы захворвання. Паводле міністра, ў магілёўскай рэанімацыі ён пабачыў толькі адну прышчэпленую пацыентку. Цяпер яна крыяе, астатнія невакцынаваныя. У Рагачове на 2 дні без ацяплення і гарачай вады засталіся 11 вуліц, школа і 3 дзіцячыя садкі. Камунальнікі патлумачылі адключэнне неабходнасцю правядзення рамонту магістральнай сеткі цеплазабеспячэння. Отключена горячая вода и отопление в нашем учреждении. Не только в нашем, во всем залинейном районе. Ацяпленне і гарачую ваду дадуць заўтра о 8 вечара. Паводле нормаў заканадаўства ацяпленне ў садках і школах мусіць быць, калі тэмпература паветра на працягу 5 сотняў трымаецца на ўзроўні плюс 10 градусаў. Гэтай ноччу чакаецца максімум плюс 6. Гэта былі навіны дня на Белсаце пра развіццё падзеяў о 17-й.